У Беларускім гандлёва-эканамічным універсітэце спажывецкай кааперацыі плануюць адкрыць спецыяльнасць «Эканамічнае права», а ў будучым новы факультэт – юрыдычны. Развівацца ВНУ дапамагае ў тым ліку міжнароднае супрацоўніцтва. Абмен вопытам з замежнымі калегамі дазваляе ўдасканальвацца прафесійна, адкрываць новыя напрамкі для адукацыйнай дзейнасці. Адно з мерапрыемстваў напярэдадні Дня навукі прайшло ва ўніверсітэце ў выглядзе відэаканферэнцыі. Навуковыя супрацоўнікі беларускага гандлёва-эканамічнага універсітэта спажывецкай кааперацыі былі на прамой відэасувязі з кіраўнікамі вядучых ВНУ Новасібірска, якія знаходзіліся з візітам у Мінску. Удзел у відэаразмове прымалі калегі з універсітэтаў спажыў кааперацыі Беларусі. Беларускі торгово-эканамічны універсітэт патрабіцельскай кааперацыі ўжо давно і цесна сатрудніча з сібірскім універсітэтам. Между універсітэтамі заключен договор о взаимодействии в учебно-методической научной сферах. Также действует соглашение о мобильности студентов, магистрантов, аспирантов. Также в рамках этого визита планируется обсуждение вопроса о вхождении Сибирского университета в состав сетевого университета «Кооперация», в который уже входит учреждение высшего образования России, Украины, Молдовы, Таджикистана.